святого Амона. Першая пятница месяца прысвечана Найсвятейшаму Сэрцу. Сёння мы асаблівым чынам хочам праславіць і узнаваць Найсвятейшае Езус, выказаць сваю любоў і дзяку за ўсе ласкі, якія мы атрымалі ад Езу. Даруючы Цябе, мы хочам праслаўляць і судзіць Тваё Найсвятейшае Сэрца дзеля хвалы Тваёй боскай велічы. Мы прагнем скручаным сэрцам, поўным любові, перапрасіць за нашыя грахі, а таксама за кожнае ўчыненае зло на зямлі, за занядбанне дабра, адсутнасць любові, за парушэнне Тваіх запаведзей. Мы ведаем, што гэта зрабіць, усведамляючы нашу слабасць і без дапамогі, покорна просім Цябе, Найсвятейшая Панна, Маці ўміласціўлення, просім усіх святых, а таксама нашых заступнікаў і анёлаў-ахоўнікаў, якія былі з намі падчас гэтай адарацыі, падтрымлівалі нас сваім заступнікам. Пане Езу, перадусім Цябе, пашлі Духа Святога, каб мы ў праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Тваёю любоўю да нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Цябе, Пане, каб усім нашым сэрцам маглі перапрасіць Цябе за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб малітва ішла з іх глыбіні і была прыемнай Найсвятейшаму Сэрцу Езуса Хрыста. Прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі. Божа, ужо прарок існаваў і называў Цябе Бог таямніцы, Езу Хрыста, і мы, кленчачы перад Табой, вызнаем, што Ты Бог жывы, хоць скрыты ў постаці неба. Калі Ты жыў на зямлі, Тваё боцтва было ўкрыта пад вопраткаю чалавечнасці, таямніц алтара. Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных, застаючыся, каб ратаваць нас, а людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж за гэты час было знішчана і апаганена святыняў, разбурана алтароў, закатавана святароў і вернікаў, колькі разоў зневажаны Найсвятейшы, а колькі было святатацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній, колькі разоў мы, іншыя людзі, не захоўвалі Божых запаведзяў. Гэтыя грахі, злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. За ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрашаць Цябе ў набажэнствах у міласці. Таму сёння сабраліся перад Табой перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне ўласціць Тваё Найсвятейшае Сэрца. Хочам разважаць над запаведзямі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць нашае жыццё ў праўдзе, каб перапрасіць за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх. Прагне міласці за крыўды, якія яно спазнае за нашых, за грахоў усіх тых, хто зневажае і раніць Тваё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. Перапрашэнне Найсвятейшага Сэрца. Пане, мы, што сабраліся ў гэтай сёння, хочам пакланіцца Твайму Найсвятейшаму Сэрцу, поўнаму бязмежнай любові, усведамляючы Тваю няўдзячнасць, пажанне Тваёй любові. Хочам перапрасіць за нашыя грахі, за грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і людзей, за пагарджанне Тваімі запаведзямі нашым асабістым і грамадскім, за тое, што праз святых, але не імкнуліся, каб знаць і даруй народу налей
за знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой і нягоднае прыманне святой камуніі з абыякавасцю адносінах да цябе, Езу, прысутным у нас. Даруй народ навек за развіццё суд і парушэнне вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасць, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым. Пане, даруй народ навек за марнаванне часу, несумленнасць працы, за ўсялякую недобразычлівасць і абыякавасць патрэбаў людзей, за ўсё тваёй запаведы любові. Пане, даруй народ навек міласэрнасць, за недахоп мудрасці і у вызнаванні цябе і адказнасць за твой касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці за цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых, за хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб табе заўсёды і ўсюды. Навек нашыя. Сэрца Езуса, найдастойнейшую любовь, знак нашай удзячнасці на правы песены ад нашай правіны, аддаём табе нашыя сэрцы і абяцаюць ласкі больш ніколі не абражаць цябе. Мацуй нас у гэтым пастанаўленні. Амэн. Акт умилостивления Наисвятейшего Сердца. Наимилейший, так часто за Твою любовь люди платят Тебе за быццё, занядбаннем, пагардаю и няўдзячнасцю. Вось мы на коленях стоим перед Тобою, каб перапросить Тебе за грешную абыякавасць вагі, якімі абражаюць люди, Твою любят. Самі часам таксама паводзім сябе гэтак жа нягодна. Таму, адчуваючы глыбокае раскаянне, перадусім просім аб Тваёй міласэрдзі для нас. Мы перапрашаем за грахі, чыненыя не толькі намі, але і тымі людзьмі, якія блукаюць далёка ад шляху збаўлення. За тых, хто, ідучыся упартымі бязбожнікамі, не хоча ісці з Табою, пастырам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанні святога Хруста і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за грахі тых, хто імкнуцца выкараніць Божы закон, зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе і Тваіх святых, за тых, хто пагарджае святымі днямі, занядбоўвае сакрамэнты, няволены п'янствам, іншымі залежнасцямі, амаральнасцю і распутай. Каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе нашай пагардай, ахвяруем Табе, што Ты сам калісьці ахвяраваў айцу, якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласціўленнем, якое прыносяць Табе Найсвятая Дзева Маці, святыя і пабожныя. Сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы, з дапамогаю Тваёй ласкі перапрашаць за грахі, чыненыя намі і нашымі. Абяцаем захоўваць моцную тыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведзі любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах, не дапусціць новых знявагаў, пастарацца як магла больш людзей. Следвання Цябе,
праз свой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых вернасць нашым абавязкам, служэнню Табе, каб усе мы ўрэшце дайшлі да той айчыны, дзе Ты зайцом і Духам Святым жывеш і валадарыш навекі. Пытанне да Найсвяцейшага Сэрца. Кір'е элейсон. Хрысте, пачуй. Ойче з неба Божий, Ты не откупи свету Божию. Духу Святый Божий, Святая Троица Один, Сердце Иисуса, Сына Айца спрадвечна, Сердце Иисуса во улонне Девы Мати Духом Святым створанное, Сердце Иисуса со Словом Божьим істотно з'єднанное, Сердце Иисуса безмежной величи, Сердце Иисуса святыня Бога, Сердце Иисуса сяліба найвышэй, Сердце Иисуса доме Божий и брама неба, Сердце Иисуса полымнеючая вогнішча милости, Сердце Иисуса справедливости и любови скарбницы, Сердце Иисуса скрыни любови, Сердце Иисуса нота у глубиня бездонная, Сердце Иисуса всялякой хвалы найдойстой, Сердце Иисуса валадар і з'єднання всіх, Сердце Иисуса, яким усе скарби мудрості, Сердце Иисуса, яким уся повнота Божа, Сердце Иисуса уподобання Айца Небес, Сердце Иисуса, з повноти якого ми усі отримали, Сердце Иисуса прага ад вечных, Сердце Иисуса терпливое и великой милосердности, Сердце Иисуса щодрое для всіх, хто Тебе звертається, Сердце Иисуса криниця життя і святості, Сердце Иисуса прощение за грехи наши, Сердце Иисуса наполненное зневагами, Сердце Иисуса злочинствами нашими, Сердце Иисуса послухмяное аж до смерти, Сердце Иисуса дидой пробито, Сердце Иисуса криниця усялякого, Сердце Иисуса всею воскрешення, Сердце Иисуса упокой и поєднання, Сердце Иисуса живая ахвяра за грехи наши, Сердце Иисуса збавлення тих, хто на Тебе сподяється, Сердце Иисуса надея тих, хто у Тебе помирає, Сердце Иисуса радость святих, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, береш на себе грехи, Єзу Тебе покорно, всемогутный вечный Бог, глянь на сердце наймилейшего Сына Твоего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас. Змилуйся над тими, хто Твою милосердя, и даруй им у ім'я Сина Твоего Єсу, Тобою владарить навеки. Амінь. Присвячення роду людського найсвятейшого, Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия. Сьогодні кожен з нас щиро віддається
каб яшчэ больш з'яднацца з табою, усе зусім і адвярнуліся, пагарджаючы. Мілуйся над адным, ласкавейшы святога сэрца. Валадаром будзь толькі від, але і сынам марнатраўным цябе пакінуў. Валадаром для тых, памылкова ці праз нязгоду адмовіўся ад цябе. Прывядзі танку праўды і адзінства, каб хутка настала адна аўчарня і пастыр. Адары касцёл бяспекі і свабоды, дай усім народам спакой, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. В тваім сэрцы шукаем мы паратунку. Не глядзі на грахі наші, Пане святы, але ад усялякіх злодаў збаўляй нас, Божа ласкавы і Езу, добры і міласэрны наш збаўца, пасрэднік, адзіны абаронца. В тваім сэрцы май ласку абмыць, твайго сэрца май ласку, тваім сэрцы май ласку захаваць нас. Міласэрны наш ласкі табе, адзіным наш паратунак. У болесных таямницах Ружанца будем молить, просить милосердного Бога, ягоны святі, об добром переживании часу Адвента. Свою волю мы подпорядковали Богу. Веру в Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и у Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, родился с Девы Марии, замученный при Понским Пилате, укрыжованный, помер и был похованный, сошел до отхлани, на третий день воскрес померлых, узышел на небо, сядить праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль приде судить живых и померлых. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Об возрастании нас у веры, надеи и любови. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая,
О мой Єзу, пробач нам провины наши, заховай нас от огню пекель, провяди все души на небо, и допоможи особливо ты, кому найбольш потребна Твоя милосердие. Таємниця перша, молитва Пана Єзуса, Саде Оливным. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу, Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачата, о мой Иезу, Проверь, допомогти соблюдати церкву. Есть у небе, святися ім'я Твоє,
с тобою. Благословлен, благословленный я полн с тобою. Благословлен, благословлен, я полн с тобой. Благословленная, я полн с тобою. Благословленная, благословленный я полн с тобой. Благословлен, благословленный с тобою. Благословленная, благословлен, с тобою. Благословен, с тобою. Благословлен, я полн с тобою. Благословленная шинами, благословленный я полн с тобою. Благословленная, благословленный я том. Проху раба Рахи.
Вітаю. За Миколаївці. Марія Прохопівна. Пробач нам грехи наші. Темница болесная, гору Кальварийскую. Отче наш, который святись имя Твое, приди володарство Твое, як у небе, так и на земле. Яки и не уходь нас, але збав нас. Вітай, ласки панства, благословленная нами и благословленная плоту. О, Иисус, вітай, я повна ласки панства, благословленная женщина и благословленная плоту. Иисус, вітай, Мария, ласки благословленная и благословленная плоту. Его Иисус, вітай, Мария, ласки Пан с тобою, благословленная ты женщина и благословленная плоту лоня Его Иисус. Вітай, Мария, полная ласки Пан с тобою, благословленная ты женщина и благословленная
лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная женщина, и благословленный плод лона Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, Ты женщина, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна благословленная и благословленный плод лона Иисус. Совершенно допоможи особливо кому наиболее потребна милосердность. Таямница болесная пятая, укрыжование смерти. Отче наш, который есть у неба, святи семя Твое, приди володарство Твое, воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между благословлен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между благословлен плод лона. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты, благословлен плод лона. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты. Вітай, Марія, ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты. Вітай, Марія, ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты, благословен плод лона.
Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная, благословлен. Святая Мария, ласки, Пан с тобою, благословленная, благословенный плод. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная, благословлен плод улот. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная, благословленный плод. Хвала Отцу и Сыну и Духу. О Мария, без граху першародного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунок. О мой Єзу, пробач нам, Захавай нас ад агню пякельна, правядзі і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрдзе. Наведна да беззаганнай Панны Марыі, молитва. Беззаганная Мария, Дева и Мать, я Твое дитя, стою перед Тобою, поддавать Тебе хвалу, прославлять и установить Тебе, таю Тебе, ласки и благословленную мир жанчын, признаю, что Ты найсвятейшая Панна, першай хвилины Твоего зачаття, дзякуючы асаблівай ласцы і прывілеі усемагутнага Бога, была вольнаю ад першароднага граху. Даверам звяртаюся да Цябе ва ўсіх маіх патрэбах, бо Ты наша найлепшая маці і памога, наш надзейны прыстанак у жыцці, хвіліну смерці. Падтрымлівай мяне ў імкненні да святасці. Беззаганная Марыя, моя апякунка, беззаганна зачатая Дева, найсвяцейшая Богородица, Королева неба и земли, верни да мяне свой милосердный. Да поможи мне позбегать грехов и наследовать Твои цноты, как я был годный увойти в владарство Твоего Сына, Иисуса Христа. Аминь. Сьомий день. Беззаганная Мария, Ты заховывала усе словы Твоего Сына Иисуса у Своим найсвятейшим сердце и разважала над ним. Да поможи мне, как я у своем сердце неоспынно разважал над таямницей життя Христа и рупливо Ему служу. Аминь. Акт доручения себе беззаганной, поводле святого Максимилиана Марии Кольбы. О беззаганная Королева неба и земли, притулок грешных, наша найбільша Маті, Бог доручил Тебе распоряжаться Его милосердностью. Я, негодный грешник, падаю до Твоих ног, покорно просим. Меня цалком, як свою речь и властность, не со мною, разом з усіми силами моей души и тела, с усім моим життем, смертью и пробыванием у вечности тое, что Тебе подобается. Так само, коли пожадаешь усяго мяне, безумовно, для ажыццяўлення того, что сказано, насатрэ Табе галаву, а так само Ты сама знішчыла ўсе ерасці па ўсім, каб я стаў у Твоих беззаганных и найласкавейшых руках карысную прыладаю для пашырэння як мага большага ўзрастання Твоей хвалы у многіх заблукалых і абыякавых, а праз гэта садзейнічаў большаму ўзрастанню благаслаўлёнага валадарства свяцейшага сэрца Езуса.
бо ты паўсюль, як не з'явілась, выпрошваеш ласку на вяртанне і асвячэнне. І праз твае рукі на нас сплываюць усялякія ласкі наймілейшага сэрца Езуса. Дазволь мне праслаўляць Цябе, Найсвяцейшая Панна. Дай мне моц проць маіх прыяцеляў. Молитва да беззаганнай Девы. Дева беззаганная, Маці Бога, моліся за нас. Таксама наша Маці, моліся за нас. Ты прытулак грэшнікаў, моліся за нас. Калі спакусы засланяюць нам добро, моліся за нас. Ад усялякай віны і усялякага зла захавай нас, Маці Божая. Ад усялякай злосці ў адносінах да нашых бліжніх захавай нас, Маці Божая. Ад хваробаў і няшчасцяў захавай нас, Маці Божая. Ад караў вечнага асуджэння захавай нас, Маці Божая. Праз Тваё беззаганнае зачацце заступайся за нас, Марыя. Праз Тваё боскае мацярынства заступайся за нас, Марыя. Праз Тваё хвалебнае внебаўзяцце заступайся за нас, Марыя. Праз Тваё паўсюднае валадаранне заступайся за нас, Марыя. Амен. І Сина, і Духа Святого.
Амінь. Дорогие браты и сестры, в интенциях этой святой молимся за померлых Елену, Юрия, Эдварда, померлых Сенка и Александровича. Просим грехи, каб мы Повідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри. Хто зграшив я вельми, каю, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятій заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустит нам грехи, доведи нас до Бога. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане Иисус, прояви, Хай присутствие вызвать нас от грехов, а Твоя моц нехай нас бави. Стариш Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Книги пророка Исаии. Это каже пан Бог. В часе не останется Либан садом, не будут сад лесом, и у той день глухие почуют словы книги. Очи сляпых с темры и змроку будут бачить, и радость покорливых повеличится у пану. Бедные будут тешиться у святым Израиля, бо не будет больше крыўдить, и насмешник з них, и пропадут у тех, кто им кнется до несправедливости, кто у словах осуждает человека, и на того, кто судится у браме, ставить пастку, уводит справедливого у замяшання. Таму пан, які адкупіў Абрагама, так кажа дому Якуба. Цяпер Якуб не будзе асаромлены, і аблічча ягонае больш не збялее. Бо калі ўбачыць дзяцей сваіх, справу рук маіх, то будзе свята шанаваць імя маё. Свята шанаваць будуць святога Якубавага, і Бога Ізраэля будуць баяцца. І той, хто блукае дух, набудзе разуменне, хто наракае, атрымае настаўленне. Гэта Слова Божа. Пан маё святло і маё збаўленне, Пан маё святло і маё збаўленне, Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Пана хова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Пан маё святло і маё збаўленне. Аднаго я прашу Пана, і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараства Пана і наведваць Яго святыню. Пан маё святло і маё збаўленне. Веру, што бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Пан маё святло і маё збаўленне. Алелуя, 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 алелуя,
прийде наш Пан з моцой великой, и осветлить в очи своих слугов. Аллилуйя! Пан з вами. Читання Святого Євангелія по вулиці Матвія. Хвала тобі, Пане. У той час, калі Єсус адыходзіў адтуль, ішлі за ім двое сляпых, якія крычалі: «Змілуйся над намі, сыне Давід». Калі ён прыйшоў у дом, сляпыя падышлі да яго і кажа ім Jesús: «Ці верыце, што я магу зрабіць гэта?» І кажуць яму: «Так, Пане». Тады ён дакрануўся да вачэй іхніх і сказаў: «Няхай станецца вам паводле веры вашай». І адкрыліся іх вочы, і Jesús сурова наказаў ім: «Глядзіце, каб ніхто не даведаўся». А яны, калі выйшлі, абвясцілі пра яго па ўсёй зямлі. Гэта слова Пана. Сядьце. Я вам вершик прочитаю. Одна добра знайомая, ну як добра, ми давно знаємося, 1905 года аж. Там добрых, я не знаю сколько, 35 гадоў, а то і больш. Знаю я добра вельмі Дануту Бичель Загнетову, вона з Гродна. Калісьці, нават у 93-м годзе, калі першая святая, вона була сама мяне на прыміці, там было много цікавых людей. Так не можна. Але вось гэта так, яна напісала пра нашу Матку Божу, Львовскую. Я говорю: Мадонна, верш. Ну, ён так троху спецыфічны верш, знаете, форма писания такая троху. Тому я медленно буду читать, поволі, але ён такі даволі вялікі. Так і называется верш «Налибоцкая Мадонна». Прысвячаю старажытнаму абразу Маці Божай в галоўным алтары стаўпецкага касцёла святого Казіміра. В самым сердце Налибоцкай пушчы навальніцай пакруціла дрэвы. І звяры, а з дрэваў, знішчаных пяточным ранкам, над сонечнаю палянкай касцёльны звон разліўся навакол. Ветка арніка расцвіў касцёл у небаўзятай найсвяцейшай Девы. Малады ксёндз пробаршч Юсаф Байка стаў на калені, вымавіў сардэчна: «Анёлкі огненнымі абвялі слупамі, засведчылі таемна галасамі, на хвалу Богу стаять». Новы касцёл. Вайна сусветная не навальніца, а нараджаецца вайна ў сталіцы. Страшней за навальніцы калевы, калі адной гаротнай карнікі. Не ўратаваліся ксяндзы, карыі, гарэў касцёл у небаўзятай. Гарэў касцёл ад вежаў да падвалаў. А Налибоцкая Мадонна не прапала. Забруджаная, скручана ў свой, хавалася ў капліцы граўной. Жахлівыя выдаткі той вайны ахоўваюць капліцы кажаны. 2 пакаленняў жыццё прайшло. Ды не пагасла вечнае святло. Мадонна ў скруце не ляжала ў брудзе. На невідочных крылейках анёлаў ляцела сцежкай чорнаю на нём.
Навінаў добрых, нечаканых, шчырых прыносіць дзятліка ляснога стук. Стол імя святого Казіміра будуе ў стоўбцах ксёндз такі. Так архітэктары гатычным шпілем святую Беларусь з нябёсамі злучылі. Судакрануліся рукамі дужы праз ласку Божую далёкіх продкаў душамі. А Малішоўскі Фабіян, ён цудатворца, дух каталіцкі вяртае ў стоўбцы. Даследчыкі раскопвалі старанна разбураны касцёл дамініканаў. Цагліны продкаў неацэнны дар. Ляглі ў амбону, прэзбітэрый і алтар. І пробаршч дамаўляецца ў сталіцы, Мадонна той капліцы. Нарэшце скрутак з налібоцкай Божай маці павезлі раўной на рэстаўрацыю. Верны люд зноў стане на калені перад яе цудоўным аднаўленнем. Нябёсаў чыстых скоціцца сляза, анёлы свецяцца на абразах. Пад спеў працэсіі, пад гукі скрыпкі урачыста ўзносіць постаю святар. Стаўпецкія прыгожыя святло нябёс узнібуць на алтар. Мадонна налібоцкая лясная, дазволь трымацца за збаўлення крыж, дазволь слязою ціхаю абмыць камень і змея, на якіх стаіць. О, затаптаная ў куток схаваная, дзіравым плашчу сярод зімы, тваёй любоўю згадаваныя, тваёй ласкаю асвечаны мы. О, налібоцкая Мадонна высокая, няхай святлее тваё святло. Ад белавежаў да налібокаў п'ецца дазорам Нёман глыбока, каб тут пажараў лясных не было. Ты найяснейшая ў небе зоранька, яснае сонейка з цёплым дажджом. Беларусь гаротную парытанку ахіні матуліным свечом. У палявыя кветкі прыбраную, малітвамі узняту на алтар, новым касцёлам кансакраваную. Беларусь наша сардэнька Богу. 31 мая 25 года. Вот, написано, мне недавно его прислали, сказали, что надруковано в новом нашей виде. Такий цікавий пригожий вірш. У нас ще теж є пригожий вірш про святого Казіміра. Целая такая твор. Пані Ірина Богданович написала. Вельми пригоже було надруковано теж, я вже не нашої віри. Я тут просил, уже там Столпецких, але не, уже після Якуба Колоса нас поэты вывелись. Был апошний голос. Просил, почитали про Фабіяна, каб написали пригожий вірш про Фабіяна. Только незнайомый народный поэт не дал нам народные слова, и музыка народная, и слова народные написал про нашего Фабіяна, так куплетик, який ми знаємо. Вот так пригожа, видите, так это. Так чула такий вірш про матку Найсвятішу нашою. В опцях маємо якоїсь останеться написано, я завжди написано. То є написано. Сказано, то може виліти. Тому, ну, може, таким нам даємо хвалу на
Анне Налібоцкай. Таксама сёння бачым Євангеліє, якое гаворыць нам Пана Езуса. Пан Езус пытаецца веру гэтых сляпых людзей. Верыце, што кажуць так, пане, верым. Так зважаў над гэтым Евангеліем. Сказаць не верым. Самі задумаешся, які выхад мы маем перад Богам, перад Езусам Христом. Сказаць так, пане, верым. Сляпымі свеце жорсткім, страшным. Далей жывецца ў гэтым жыць. Вражанне, што те, хто кіруе гэтым светам, моцныя свету, так вар'яваліся. Ведаюць, чаго ад жыцця хочуць. Дарма гаварыў, што чалавек бяду перад. Таму роскаш, так сказаць, лады ад роскаш ведаюць, як гэта ўсё, што там крычыць вечна. А вельмі хутка паховіны спыніліся. Маладычкі. Ты зусім троху прыходзіць. Расы не мае. Нават літаратура не. Давалася і жыць наперадзе. Бачым, як усё ў руках Божых. Таму все нашыя справы ў руках Божых. Дзякуем Богу за ўсё. Кожную творым Божым. І наш почекай. Хай гэты час адвенту Пан Бог дае нам нашыя чекаючи з надією прийстя Христа, Йому дорогу, о потрібних ласках для Костюла. І молимся за святого Отца. Все христиане познали криницу єдності, малості і просьб. Молимся за невилічно хворих, щоб до кінця життя і заховував віру во всіх. Молимся за людей, якія адышлі ад веры, каб яны ўмелі пазнаць Бога, які цярпліва іх чакае. Молимся за ўсіх памерлых вернікаў, яны маглі радавацца шчасцю прабывання. Асабліва папросім за памерлых Андрова. Молюся за пані Дануту, що було народження і емоції, донності. Окунаю у серце наймилейшого збавці наших хворих, терпячих, несправедливо покривджених, наших охирадавцев. Тебе прошу. Молимся за нас тут собраних, каб мы памятали об необходности постоянного вертания до Бога. Тебе просим. Освяти, Пане, наше сердце святом Твоей ласки, каб мы, познавши Твое верное, виконували праз Христа, Пана нашего. Аминь.
Всемогутный Боже, дозволь погодить нашими покорными молитвами и ахвярами, покольки тихопая заслугу нашей, да поможи нам своей милосердною лаской праз Христа Пана нашего. Amen. Pan z wami. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. За правды годна гэта і справядліва слушна паведна, каб мы заўсёды далі падзяку Пане Свята Пана. Першым няўшы выканаў Твой сказ і нам шлях да веры. Ён ізноў прыйдзе ў сянне сваё. Обвящаем Твоим разом с святый. За правды Божа, Ты святый и справедливо хвалить Твое створение, про Сына Твоего, Пана нашего. Песней святого Ты все освящаешь и освящаешь. И до сходу солнца и до заходу схода. Намолим Тебе, Пане, моцаю Духа Твоего, гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся там и які нам наказаў здесь. Бо ён у тую ноч, калі быў взяў хлеб, падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім учням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага. Гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе. Падобным чынам па вячэры взяў келіх і падзяку Табе благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце яго ўсе, бо гэта ёсць келіх маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твою, а таксама яго падзякуй. Глянь, просім дар Твайго дару. Дазволь, каб мы узмоцненыя целам Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе. Найперш Аннай і апостол і ўсімі Пане, няхай гэта ахвяра знання ласкавым мацным Твоим папам, властивый
воз'єднай з собою. І хто в ласці Твоєї дійшов. Разом з ним радуватися в хвалі прославі. Раз Христа з Христом і у Христі. Таб'є, Боже Ойче, всемогутний в єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усі віки вічні. Амен. Бог так полюбив нас, что послал нам як Збавителя одинародного Сына, тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. Не вводь нас в спокус, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього, дай ласкаво супроводи. Поможи нам у милосердности, захованной до всякого. Молись, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навек. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, вам спокой. Впрочем, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, правый згод. Подарить Его спокоем и едностью, теши, владариш на веки вечные. Покой Пана нехай за. Передайте ближнему знак спокою, Твоим это поєднання. Тягнуть життя вічного. Баранку Божий. Пане Єзу. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную, Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Молимся, Боже нашой, який кормишь нас, спаси. Покорно просим Тебе, прозвучи. И любить каштов раз Христа, Пана нашего. Амин. Далее. При нас у змаганні нам супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай Його знищить. А Ти, князю, моцай Божой, тінюки, які нас уснують по світі. Амен. Пан з вами, нехай благословить вас Бог усемогутний Отець і Святий, і упокої Христа. Побіяние наш Чудотворца,